Добрый день, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмся з творам Уладзіміра Караткевіча «Паром на бурнай рацэ». Гэта ўрывак з рамана «Нельга забыць». Твор вывучаецца на уроках беларускай літаратуры ў 8 класе. Умоўна я падзяліла твор на 3 часткі. Сёння мы з вами пазнаёмся з першай часткай, якая пачынаецца на 99-й старонцы і заканчваецца на 105-й. Уладзімір Караткевіч «Паром на бурнай рацэ». Першая частка. Дарогу на поўнач ад горада кантралявалі інсургенты. Інсургент – гэта паўстанец. Ездзіць па ёй было небяспечна. Таму ганцам, каб трапіць размяшчэнне коннага палка, даводзілася скакаць з захаду, перапраўляючыся ў брод праз Друдзь. Або гэтая дарога была карацейшая, але яшчэ больш небяспечная, праз Дняпро, каб адчуць сябе спакойна пад аховай урадавых войск. Да пэўнай ступені спакойна. На 50 вёрст выгінастага рэчышча быў толькі адзін паром, на вярсту вышэй ад горада. Яго нельга было аддаць у рукі паўстанцам, якія маглі б такім чынам парушыць сувязь паміж часцямі карных войск і біць іх паасобку. Дзеля гэтага на левы процілеглы гораду бераг Дняпра генерал Фікельмонт выслаў роту выпрабаваных у баях салдат пад камандай капітана Пора Леановіча. Капітану не вельмі верылі, як нашчадку сепаратысцкай фаміліі і ўраджэнцу Магілёва. Сепаратыст – прыхільнік адасаблення нацыянальнай меншасці. Таму ў дапамогу яму і на адпачынак паставілі таксама капітана Юрыя Горава, карэннага русака са старой маскоўскай фаміліі. Гораў быў ранены ў сутычцы з атрадам паўстанцаў пад Ракавам і адасланы ў тыл на лячэнне і адпачынак. Тылу не было. У гэты трывожны жнівень 1863 года вайна была ўсюды. Белыя спрачаліся з чырвонымі, беларусы не хацелі мірыцца з шавінізмам белага жонду. Жонд – урада. Успыхвала, згасала і зноў выбухала абурэнне палітыкай цара. Пераспелае жыта плакала зярнятамі, а ў жыце стаялі шыбеніцы. І не ўстаў ніхто, і не сказаў людзям, што не можна рэзаць адзін аднаго, што свет вялікі і на кожнага хопіць ніў, што хлеб аднолькава смачны, на якой мове не называй. Не мог сказаць. Справа ішла больш, чым пра хлеб. Справа ішла пра свабоду. Становішча было трывожнае. У канцы ліпеня генерал Фікельмонт даў загад знішчыць на Дняпры усе чаўны. Асобныя атрады выканалі загад. У чаўнах, выцінах. Выціна – крытае судна для перавозкі збожжа. І шугалеях. Шугалея – гэта лодка, зробленая з аднаго кавалка дрэва. Да апошняй душагубкі. Душагубка – вузкая, няўстойлівая лодка. Папрасякалі днішчы. Было спалена бярвенне, з якога інсургенты маглі б звязаць плыты. Прыбярэжнае насельніцтва, якое жыло найбольш з рыбнай лоўлі, было асуджана на голад. Кардон – гэта пагранічны або загараджальны атрад, месца, дзе ён размяшчаецца. Кардон, які абараняў паром, жыў нервова і напружана. А між тым баяцца не было прычыны. Цэнтр паўстання даўно перамясціўся на захад,
Галоўны атрад паўстанцаў Прыдняпроўя быў разгромлены яшчэ на пачатку лета, і генералу Фікельмонту гэта не магло не быць вядома. Кіраўнік атрада, Усяслаў Гранкевіч, быў узяты ў палон і асуджаны на смерць. Цяпер ён сядзеў на гарадской гаўпвахце і чакаў. Яго павінны былі вылечыць, выспавядаць перад збаўцам ад грахоў і толькі потым застрэліць, як сабаку. Але асобныя дробныя атрады яшчэ блукалі па пушчах, і пагуткі перабольшвалі іх сілу. Ніхто нічога не ведаў, як заўсёды на вайне, і кардон калаціла ліхаманка трывогі і жаху. Таму нікога не здзівіла, што 18 жніўня на кардон прыляцеў улан, салдат або афіцэр коннай арміі. На ўспіненым кані і нешта хутка перадаў пора Леановічу. Гораў пераправіў конніка на другі бераг. Загад Фікельмонта прадугледжваў абавязковую прысутнасць на плывучым пароме аднаго з афіцэраў пры 4 салдатах. І са шкадобаю глядзеў, як жывёла, амаль па-чалавечы стогнучы, выносіла ўлана на стромы чырвоны адхон. Гэта было надвячоркам. Парыла так нясцерпна, што салдаты і капітан абліваліся потам. Цьмяная ад сонца люстра ракі здавалася мёртвым. Не боўтала рыба, і шэрыя чаплі на водмелях стаялі змораныя, падобныя на пашварных вядзьмарак, апранутых у лахманы. Толькі ластаўкі ў быстрым лёце чыркалі крыламі ваду, ды недзе за бясхмарным гарызонтам бурчаў нябачны пярун. Бурчаў упарта, раз-пораз. «Будзе вераб'іная ноч», – падумаў Гораў. Быццам адказваючы яму, адзін салдат уздыхнуў. «Залье нас сёння. Як вясной будзем куваць на востраве». А ў Маскве цяпер цішыня. Масква толькі пачынае ажываць. Вяртаюцца з дачы маёнткаў людзі. На ліпах няскучнага саду першыя жоўтыя лісцікі. З багатых восеньскіх рынкаў даносіцца пах валовых мордачак, улюблёныя яблыкі маменькі. Маменька, пэўна, паехала цяпер у манастыр, маліцца за здравие воіна Юрыя і каб Бог дараваў яму веру. Едзе паўз Круціцкае падвор'е ў сваёй нехлямяжай, падобны на гарбуз брычцы. Фурман Сідар з вялізным, на 3, задам крычыць на сустрэчных страшным голасам. «Адыдзі, сцеражыся!» А ў блакітным небе сляпуча блішчаць купалы сабораў і плыве лягусенькі контур круціцкага церамка. А вось і сам ён, Юрый, выходзіць з парадных дзвярэй, праходзіць дарожкай пад ліпамі, з насалодаю дыхаючы празрыстым і ўжо схаладнелым паветрам. Ванька з прарэхам пад пахай трусіцца на козлах. «Гэй, Ванька!» І вось ляціць брычка. Спачатку па Цвярской, потым бульварам, потым на Арбат. І ўзмывае, захлынецца ў грудзях ад радасці сэрца. Так, вайна скончана. Вайны ніколі больш не будзе. І ліпы, і Арбат, і цудоўныя асабнячкі. І на адзіну стае яму насустрач у гэтай сваёй белай сукенцы. «Гэта вы? Божа мой, як я рада!» І зноў, занадта паспешліва, апускае да вышывання свае нявінныя цёмна-сінія дзівосныя вочы. Што з таго, што яны толькі двойчы абмяняліся некалькімі словамі, што яны амаль незнаёмыя? Усё адно, гэта Масква, і сонца,
і дзень без крыві і стрэлаў. І Масква гэта і ёсць Надзін, Надзенька, Надзейка, як кажуць тут. Што з таго, што ён цэлы год не бачыў яе, што яны мала знаёмыя? Вось ён бачыць яе валасы колеру ржавых кляновых лісцяў, такія пушыстыя, мяккія, лягусенькія, падзеленыя белым радком, яе рот з прыпухлай ніжняй губкай. Надзенька, каб вы толькі ведалі, як я сумаваў па вас, як нясцерпна мне было без вас на гэтай зямлі, што стаптана капытамі конных палкоў. Яна усміхаецца. І цішыня. Недзе ўдарыў і змоўк у шкляным паветры далёкі звон. Шчасце, Масква! І цішыня, цішыня ў шатах ліп, цішыня. Стрэл. Гораў ад неспадзяванкі спатыкнуўся аб корань. Які? Д'ябал ведае на што, выпер акурат на дарозе. Сярод двара тварамі да забітай брамы стаялі два чалавекі. Салдат-дзяншчык і афіцэр. Салдат трымаў скрынку з пісталетамі і распачатую калоду карт. Афіцэр браў са скрынкі пісталеты і, амаль не цэлячыся, страляў у браму, у белы чатырохкутнічак, прыбіты да шула. А, камрад? Камрад – таварыш. Да зброі – вісусы-гусары, Горава каторы ўжо раз уразіў яго сухі прыгожы твар, белыя валасы і бакенбарды і, галоўнае, страшнаватыя блакітныя вочы, у якіх відна была пагарда да ўсяго. І яшчэ рэзкі шрам паўз брыво і левую скронь. Калі пры першай сустрэчы ён запытаўся ў пора Леановіча, адкуль узялася гэтая адметіна, той неахвотна буркнуў. Шпагае тут адзін, падурэў. Ну і што? Спытаў тады Гораў. Паспадзяваўся занадта на французскую школу, з жахлівай іроніяй сказаў Леановіч. У славутага, бачыце, мерсье вучыўся. Гораў ведаў, што чалавек, з якім звёў яго лёс, мае славу першага ў палку, і не толькі ў палку, брыцёра. Брыцёр – заўзяты дуэлянт. Што ён страляе толькі дуэльнымі пісталетамі, але за такім заняткам, як сёння, застаў Леановіча ўпершыню. Руку набіваў, сказаў пора Леановіч з паблажлівай ласкавасцю. Адвучвацца нельга. Гораў глядзеў, як пальцы пора Леановіча з незвычайнай пяшчотай мацалі сталь, і здзіўляўся, чаму нешматслоўны, заўсёды іранічны калега сягоння такі гаваркі, быццам баіцца пакінуць язык хоць на хвіліну без работы. А Леановіч ужо скончыў з пісталетамі, палажыў іх у футляр і сеў да стала. «Сёння я нап'юся», – вельмі сур'ёзна сказаў ён. Гораў сеў за стол з другога боку. Ён толькі прыгубіў першую чарку. Піць не хацелася. За акном пякло, аж нельга было трываць. Грозны Дняпро ледзь варочаў у разамлелых берагах цяжкія, як расплаўленае волава, плыні. Пярун бурчаў ужо зусім блізка, гнеўна, амаль без перапынку. Гэтае чаканне жахлівага, разлітае ў млявай прыродзе, прыгнятала нервы. Кроў здавалася густой і цяжкай, як ртуць. Яна цякла павольна, нараджаючы паныла злосныя, амаль ліхаманкавыя думкі. А Леановіч куляў чарку за чаркай, як быццам усё памятаючы, што яму трэба напіцца да моцы Божай. Задуха стала нясцерпная, і нясцерпным стала чаканне. Толькі Леановіч, здавалася, не адчуваў нічога.
Яго нахабныя страшныя вочы гарэлі вясёлым шаленствам. І Гораў, успомніўшы яго сённяшнюю забаўку, зразумеў, што чалавек, які сядзіць насупраць яго, страшны, вельмі небяспечны чалавек, драпежнік, у якога, пэўна, зусім няма ў душы месца для так званых пакут сумлення. Вераб'іная ноч за акном ужо ўзяла свае правы. Неяк вельмі хутка. Дождж паліў так, што, здавалася, паветра было менш, чым вады. Маланкі крэслілі неба так часта, што жоўты агеньчык свечкі стаў зусім няпэўны і непатрэбны. У сінім агні бліскавіц Гораў бачыў мярцвячы твар, укрыты кропелькамі поту. Увайшоў Іван, той самы, з якім Гораў размаўляў на пароме. Рэзкі чырвоны твар Іванаў, твар сапраўднага салдафона, быў мокры. З-пад салдацкай бесказыркі вісела пасма рэдкіх засівелых валасоў. І нягледзячы на тое, што ён быў мокры, хоць выціскай, што з шыналя капала на падлогу вада, кожны пазнаў бы ў ім старога, бывалага салдата. Бо выраз ягонага твару быў выразам афіцыйнай адданасці і пачцівасці, праз які відочна праглядала лёгкая пагарда і свая, незамаскіраваная думка аб усім. «Чаго табе?» – спытаў Леановіч. «Ваше высакароддзе, вада прыбывае. Рака пайшла старыкам». Старык? Старое перасохлае рэчышча. Гораў мог бы пабажыцца, што на твары ў Леановіча мільганула радасць. «Брашы больш!» – з недапушчальнай фамільярнасцю сказаў капітан. Фамільярнасць, развязнасць, беспрынцыповасць. Што ж, за гадзіну за лівеня магло так раку наліць? Мабыць, у вярхоўях не адну гадзіну ліло, ваше высакароддзе. Вадамерная рэйка напалову пад вадою. Ну і што з таго? Праз паўгадзіны яна схаваецца ўся. Старык залье, будзем на востраве. Ну і добра, дні два можам не чакаць мяцежнікаў. Ідзі да д'ябла. І, убачыўшы, што салдат усё яшчэ стаіць, спытаў. Ну, чаго табе яшчэ? Прахожыя могуць сунуцца ў ваду на звычайным пераездзе цераз Старык. Дазвольце там каравул паставіць. Могуць патапіцца. Табе што да таго? Іранічна спытаў капітан. Няхай не суюцца ў ваду. Няхай варочаюцца ў збароў і там начуюць. Ніякіх каравулаў. «Слухаюся, ніякіх каравулаў», – сказаў Іван і выйшаў. Леановіч яшчэ хвіліну маўчаў, гледзячы за акно, дзе ў сінім святле маланак буйна скакалі па зямлі густыя вадзяныя бізуны. «У вас ёсць народ», – ціха сказаў Гораў. «Ёсць павага да чалавека, любоў да яго. Хіба гэтага мала? Я ведаю, многа дрэннага робяць улады, але ж людзі не вінаватыя». «Мы вельмі любім народ», – сказаў Леановіч, усміхаючыся краёчкам прыгожых губ. «Каб зручней залазіць яму ў кішэнь». «Не, вы, Юрый Александрович, з вашай слінявай верою ў чалавека ідзіце, ведаеце куды? Гэта быдла па галаве трэба біць. І ваша, і наша, і польская, і ўсякая. Іншага яны не варты. Шкадаваць? Каго? За што? За тое, што яны мэкаюць і бобам сыплюць? За тое, што ў іх спіна прыстасавана да сядла? За тое, што іхнія зады самі пэндаляў просяць?
Не, Юрий Александрович, будем шчырыя. Ёсць мой мозг і моя рука, што кожнага здолею ўзяць за глотку. Я іду, хіліся і нікога не шкадуй для сваёй мэты. Пакуль у сілачку не ўваб'ешся, маўчы, слухай і паступова прывучай усіх баяцца сябе. А там не шкадуй ні жанчын, ні дзяцей. Ідзі па трупах, і добра табе будзе. З людзьмі усякія сродкі добрыя. Здрада, атрута, данос. А пасля нож, бізун, турма. І не трэба саромецца. Я не саромлюся. На прыгожыя словы пляваць. Я такіх брыдот нараблю, што ўсіх ванітаваць будзе. Вас будзе ванітаваць. А я тым часам на кожнага пятлю накіну і зацягну. Жудасны чалавек сядзеў перад Горавым. Страшны, як шалёная рысь. І Гораў, не хочучы паказаць свайго адчування, няшчыра пазяхнуў і спытаў: «Вы на французскую хваробу ніколі не хварэлі, капітан? Бо нешта мне здаецца, такія словы сведчаць аб размякчэнні спіннога мозгу». «Нават слоў маіх баіцеся?» — жорстка засмяяўся Пора Леонович. «Не, капітан, я не хварэў на французскую хваробу. Ніколі. І продкі мае не хварэлі. Зберагалі для мяне сваю сілу. Ішлі б вы лепей спаць, капітан. А вы што?» «Я не хочу вас слухаць. Я офіцер. Што б я не думаў, я звязаны прысягай і законамі гонару». «Псу пад хвост!» — сказаў Леонович. Ён устаў і шырока пацягнуўся, выпростваючы мускулы, засмяяўся. «Галоўнае — стаць на той бок, які выйграе». Гораў адышоў ад стала, успёрся локцямі на падваконне і прыціснуў лоб да халоднага шкла. Дождж ліў так, што ўся зямля ў сляпучым святле бліскавіц укрывалася сінім мільгаценнем кропель. Быццам поле нізкіх, ля самай зямлі кветак вырастала і зноў згасала ў цемры. Білі грымоты. Нехта люта сваволіў, ломячы ў хмарах тоўстыя дрэвы. Паважаныя дзеці, першую частку мы сёння з вамі прачыталі. Заканчваецца яна на старонцы 105. Спадзяюся, гэтая частка твора вам спадабалася. Калі ласка, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Дзякуй вам за ўвагу!